Лукашенко загадаў пасылаць нядбайных работнікаў у армію, а ягоныя чыноўнікі кажуць, што ўжо кінуліся гэты загад выконваць. Што з гэтага атрымаецца? У Расіі зноў гараць склады Wildberries. Новая санкцыя ў развязу. Пад удар трапіў і мазырскі нафтаперапрацоўчы завод. Многія грамадзяне Беларусі ва ўкраіне могуць хутка стаць нелегаламі. Беларусы развітваюцца з пісьменніцай Евай Вежнавец і рэжысэрам Юрыем Хашчавацкім. Добрый дзень, тут Алексей Знаткевич. Мы падсумоўваем падзеі тыдня з палітолагам і гісторыкам Александром Фридманам і эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім. Спадар Махоўскі далучыцца да нашага эфіру пазней, а я вітаю Александра Фридмана. Добрый дзень. Добрый дзень, вітаю. На гэтым тыдні на селектарнай нарадзе Александр Лукашенко загадаў накіроўваць у войска тых, хто кепска працуе на жніве. Спачатку гэта ўспрымалася як такі жарт, пустая пагроза, але ўжо на наступны дзень міністр абароны Віктор Хрэнін заявіў, што для выканання задачы падключылі ваенных камісараў. Пра выкананне загаду сказаў і кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты. Спадар Александр, як вы гэтую сітуацыю ацэньваеце? Яна, конечно, сам то, як гэта Лукашенко зрабіў, як гэтая прамова была пабудавана, гэта было так вельмі па-савецку і, дарэчы, вельмі дзіўна ў адносінах да войска. Ён там казаў, што ёсць фактычна две магчымасці працы з гэтымі людзьмі. Альбо накіраваць іх за краты, гэта не аптымальна, лепш накіраваць у войска. Такое параўнанне, яно не вельмі выглядала. Мне, шчыра кажучы, падавалася, што гэта, як заўсёды, застанецца такой ідэі Лукашэнкі, агучанай, на гэтым усё скончана. Відаць, яны нешта там выконваюць, хаця па-ранейшаму не зразумела, якая колькасць людзей сапраўды будзе накіравана, куды будзе накіравана. І гэты момант мне падаўся ўсё ж такі цікавы, што выконваюць. І яшчэ адзін момант, менавіта ў прамове Лукашэнкі. Відаць, гэта быў хутчэй з яго боку экспромт. І там вельмі цікава прагучала. Ён агучыў гэтую гісторыю з арміяй і адначасова падкрэсліў, што ўсё ж такі пра нейкую падрыхтоўку да вайны справа не ідзе. І гэта паказвае сённяшні стан Лукашэнкі, што калі ён за гэтую тэму чапляецца, ваенную тэму, і ён жа з задавальненнем гэта робіць, ён робіць гэта ўсё ж такі максімальна асцярожна, каб гэта не ўспрымалася пераважна ва ўкраіне як падрыхтоўка да вайны, да ўдзелу ў гэтай вайне. Дарэчы, калі паведамлялі менавіта пра справаздачу Віктора Хрэніна, міністр абароны казаў, што не бачыць пагрозаў з-па-за межаў Беларусі, не бачыць пагрозаў у тым ліку, і гаварылася менавіта пра ўкраіну. Але ці можа ўсё ж такі быць, што Лукашенко такім чынам робіць нейкую маскіроўку? Бо ён казаў, што людзей будуць пасылаць менавіта на паўднёвыя межы. Можа, такім чынам хочуць схаваць нейкую падрыхтоўку да дзеянняў супраць Украіны? Я думаю, што не. Лукашенко тут бы не стаў бы так рызыкаваць, бо ўсё ж такі ён разумее, што нейкія крокі з яго боку, яны вельмі рызыкоўныя, тым больш у тых умовах, у якіх сёння працуе Украіна і што Украіна робіць на тэрыторыі Расіі, тыя ж удары па тэрыторыі Расіі. Лукашенко, напэўна, вельмі уважліва за гэтым сочыць і разумее, што калі ён зробіць нейкія памылковыя крокі, нешта такое можа адбыцца і на тэрыторыі Беларусі. Хутчэй за ўсё гэта такое тыповае савецкае ўяўленне пра войска, як пра такую школу жыцця. Ёсць людзі, якія дрэнна працуюць, якія не спраўляюцца са сваімі абавязкамі. Мы іх накіруем у войска, і хай яны пабачаць, як выглядае сапраўднае жыццё, хай яны выправяцца. Напэўна, гэта і ёсць ідэя Лукашэнкі. Адпавядае ягонаму светапогляду. Аглядальнік «Свабоды» Валер Карбалевіч піша, што для Лукашэнкі апошнім часам ён, так бы мовіць, фантануе дзівоснымі ідэямі, адарванымі ад рэчаіснасці. Сярод іншага ён называе таксама ідэю прывесці узбекаў і плаціць ім больш, чым плацяць беларусам. Потым Лукашэнку давялося за гэта фактычна апраўдвацца і казаць, што калі узбекі хочуць грошай, то ім варта ехаць у Расію. А вы падзяляеце гэтую думку, што Лукашенко ўжо трохі адарваўся ад рэальнасці, і як спадар Карбалевіч піша, это, так бы мовіць, азнака позняга аўтарытарызма? З аднаго боку, так, сапраўды колькасць такіх заяваў ад Лукашэнкі апошнім часам яна павялічваецца, але з другога боку, калі паглядзець на ўвесь гэты час, які Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе, у яго было шмат такіх арыгінальных ідэяў. І, дарэчы, што тычыцца працоўных мігрантаў, дык тое, што яны беларускай эканоміцы патрэбны, гэта відаць
відавочна. Але зноў жа у выпадку Лукашэнкі былі некаторы час таму адпаведныя заявы ў сувязі з Пакістанам, і як мы бачым, з пакістанскага праекту нічога асабліва не атрымалася. З узбекскім праектам яны зайшлі далей, усё ж такі узбекскія працоўныя на тэрыторыі Беларусі з'явіліся. Ну тыя заявы, якія Лукашенко робіць апошнім часам, яны вельмі моцна адрозніваюцца ад таго, з чаго ён пачынаў. Пачынаў з таго, што нам патрэбна як мага больш узбекаў, і прычым будуць працаваць яны не толькі ў сельскай гаспадарцы, але з цягам часу яны будуць таксама і у гарадской мясцовасці працаваць. Сёння ўжо гаворка ідзе пра тое, што толькі ў сельскай гаспадарцы не за велізарныя грошы і толькі ў тым выпадку, калі яны сапраўды патрэбныя. Ну, сапраўды адрозненне сур'ёзнае. Гэта, напэўна, той выпадак, калі фантастычныя ідэі Лукашэнкі, фантастычныя ўражанні, калі іх пачынаюць рэалізоўваць, ну, калі справа даходзіць да рэалізацыі, выглядае зусім не так, як гэта Лукашенко хацеў бы бачыць у тэорыі. На гэтым тыдні Расія працягвала абстрэльваць Украіну, а украінскі бок нанёс некалькі удараў па буйных складах на тэрыторыі Расіі. І якраз у ноч на сёння в Расіі паведамілі аб атацы беспілотнікаў на Санкт-Петербург, на Ленінградскую обласць і на Цвер, і ў выніку чаго загарэліся 3 буйныя склады Wildberries. Многія беларускія фірмы маюць свае тавары на гэтых складах, і пра эканамічныя наступствы мы яшчэ пагутарым з эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім, але ў вас, спадар Александр, я б хацеў больш спытацца пра ўплыў гэтых удараў на беларускае грамадства. Ці можна сказаць, што гэта ўжо ўспрымаецца як нешта вельмі балючае? Мне падаецца, што ў Беларусі сапраўды вельмі уважліва сочыць за гэтым, бо ўсё ж такі гэта адрозніваецца ад усяго таго, што бачылі. Ну, калі гаворка ідзе па ударам, напрыклад, па ваеннай інфраструктуры Расійскай Федэрацыі, то людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі і не жадаюць нешта мець супольнае з вайной, жадаюць вынесці вайну з задушкі свайго разумення, не жадаюць увогуле яе заўважаць, ну, можна сказаць, ну, добра, гэта ваенная гісторыя, і гэта на тэрыторыі Расіі. Потым, калі гаворка ідзе пра нафтавую прамысловасць, пра расійскія НПЗ, ну тут пачынаеш, хочаш не хочаш, пачынаеш разважаць на той тэму, што ў Беларусі таксама ёсць НПЗ, якія працуюць на Расію. І то бок гэта вайна тым самым становіцца бліжэй. Ну а калі зараз людзі бачаць, што гаворка ідзе ўжо пераважна пра грамадзянскую інфраструктуру, і украінскія ўлады дзейнічаюць вельмі рашуча, каб данесці гэтую вайну да звычайнага насельніцтва Расіі, каб расіяне адчулі гэтую вайну, адчулі тое становішча, у якім зараз апынулася ў Расіі і Украіна. Калі вось гэта адбываецца, ну я думаю, што гэта яшчэ бліжэй становіцца для шараговых беларусаў. Яны разумеюць, пачынаюць прынамсі разумець, што сітуацыя, тое, што зараз адбываецца ў Расіі, у рэшце-рэшт пры пэўных абставінах можа адбыцца і ў Беларусі. Так што такі эфект прынесці вайну бліжэй да грамадства як расійскага, так і беларускага, мне падаецца, што ўсё ж такі гэтая стратэгія украінскага кіраўніцтва працуе. Ну, але украінскае кіраўніцтва гаворыць, што праз гэтыя склады ідуць пастаўкі, у тым ліку і вайсковага абсталявання тых жа бронекамізэлек, яшчэ нечага. А як бы вы параўналі вось удары па складах Wildberries і ранейшыя удары па нафтаперапрацоўчых заводах? Што, на вашу думку, больш балюча ўспрымаецца ў грамадстве? Я думаю, што і тое балюча. Проста праз Wildberries украінскі бок дасягае яшчэ пэўную частку расійскага грамадства, якая палітыкай не займаецца, якую, можа, і асабліва не закраўнулі гэтыя праблемы з топлівам. Але вось зараз праз тое, што сапраўды шмат вельмі хто ў Расіі карыстаецца гэтым сервісам, што калі вось яны адчулі і пабачылі, што там адбываецца, гэта закранула, напэўна, у нейкую частку грамадства нават больш сур'ёзна. Але гэта ўсё ідзе разлік. Украінскі бок жа ў гэтай вайне мае досыць абмежаваныя рэсурсы. Там у адрозненне ад Расіі колькасць ракет, беспілотнікаў і іншыя на Украіны абмежаваныя. Украіна ў гэтых умовах вымушана прымаць найлепшыя рашэнні. Не тое, што вось мы тут недзе ударылі і яшчэ тут ударым, ну паспрабуем, што атрымаецца. Не, яны ўсё ўзважваюць. Я думаю, што гэта яны ўзважвалі, што можна, куды можна нанесці удары ў Расіі, і зрабілі выбар на карысць Wildberries, бо яны лічаць, што гэта закране значную частку расійскага
расійскае насельніцтва і ўзмацніць ціск на расійскія ўлады. Але я думаю, што гэтая аперацыя, якую распачаў Зеленскі, яна ж далёка не скончана. Сёння вчора гэта былі нафтавая прамысловасць, НПЗ, сёння гэта Wildberries, напрыклад, зыходжу з таго, што ў Украіны яшчэ ёсць і астатнія сюрпрызы, так што можа шмат чаго яшчэ пабачым у наступныя дні. Але тым не менш можна пабачыць некаторую крытыку, у тым ліку з боку апазіцыйна, так бы мовіць, наладаваных расейцаў, якія кажуць, што все ж таки это цывільная інфраструктура, вось пакуль білі па НПЗ, гэта можна было зразумець, а цяпер гэта закранае выключна людзей, якія нічым не вінаватыя. Вы ўсё ж таки лічыце, што гэта свядома і добра выбраныя цэлі? Ну, з пункту гледжання Украіны, калі б Украіна вяла гэтую вайну з самага пачатку ў белых пальчатках, то бок вось мы тут пэўныя рысы, пэўныя межы не пераходзім, ну, напэўна, ўжо б гэтая вайна давно скончылася і скончылася не на карысць Украіны. Украіна змагаецца за сваё існаванне. І тут у Украіны, калі Украіна атрымлівала заходнюю зброю, там было шэраг абмежаванняў, і заходнім краінам не падабалася. Яны казалі, што вось гэта вы не рабіце, гэта вы не рабіце, гэта вы не рабіце. Зараз Украіна ў іншай магчымасці, у яе іншая зброя. Уласна кажучы, тое, што яны выкарыстоўваюць, гэта пераважна іх уласная зброя, і яны робяць тое, што яны лічаць патрэбным. Украіна ў гэтай вайне жадае выжыць як дзяржава. І калі яна будзе сябе нейкім чынам абмяжоўваць, ну, тады гэтай мэты яны не дасягне. Хіба ж сябе Расія абмяжоўвае? Расія, калі наносіць удары па тэрыторыі Украіны, яна не абмяжоўвае сябе выбарам, яна робіць усё, што яна лічыць патрэбным. Ну, зараз той жа самай стратэгіяй, пакуль селектыўна, бо магчымасці абмежаваныя, карыстаецца і Украіна. А наколькі гэтыя ўдары могуць змяніць стаўленне з боку расійскай улады? Бо часта гавораць, што ўлада Расіі асабліва не зважае на тое, што думае расійскае грамадства. Нават калі расійскаму грамадству балюча. Гэта сапраўды вельмі цікавае пытанне, бо расійскае грамадства ў сённяшніх умовах это такі своеасаблівы блэкбокс. То бок чорная скрыня. То бок некаторыя людзі ў Расіі, якія без таго настроены радыкальна, якія нават там мараць пра прымяненне ядзернай зброі супраць Украіны, яны знойдуць у гэтых украінскіх ударах для сябе дадатковыя аргументы, каб патрабаваць ад улады радыкальных рашэнняў. Я не думаю, што павялічыцца колькасць людзей, якія пажадаюць падпісаць кантракты з Міністэрствам абароны Расіі пайсці ваяваць. Я думаю, все ж тыя, хто жадалі пайсці ваяваць, яны ўжо пайшлі, яны ўжо знаходзяцца на фронце, а некаторых з іх ужо проста няма. Вось. З другога боку, сапраўды будзе больш, мне падаецца, людзей. Іншае пытанне, наколькі гучна, але яны будуць задаваць гэтае пытанне, а навошта нам гэтая вайна? Пакуль гэтая вайна мяне не чапае, пакуль гэта мяне не кранае, пакуль я ў баку ад гэтай вайны, ну, хай там адбываецца ўсё, што адбываецца, мяне гэта не турбуе. Прыкладна такія ж настроі былі ў значнай колькасці грамадзянаў Савецкага Саюза ў пачатку 80-х гадоў падчас вайны ў Афганістане. Гэта было далёка, шмат каго гэтая вайна не закранула, таму і пытанні адпаведныя не задаваліся. Зараз людзей, якія ў Расіі вымушаны будуць задаць гэтае пытанне, ну як далей суіснаваць з гэтай вайной і з гэтымі пагрозамі, гэтых людзей будзе больш. Іншае пытанне, ці ціск з боку гэтых людзей нейкім чынам будзе ўплываць на расійскую ўладу. Ну, думаю, што Пуціну прыйдзецца жыць з вось гэтым уяўленнем, што колькасць незадаволеных гэтай вайной, тым, што гэтая вайна адбываецца, у Расіі будзе павялічвацца. На гэтым тыдні адбылася сустрэча дзяржаўнага сакратара ЗША Марка Рубіо з міністрам замежных спраў Расіі Сергеем Лаўровым, але вялікага аптымізму, нейкіх чаканняў мірнай дамовы пасля гэтай сустрэчы бакі не выказалі. На вашу думку, ці засталіся яшчэ магчымасці ў найбліжэйшы час, што гэта зменіцца, што ўсё ж такі расійскі бок вырашыць, што вось можна неяк спыніць, што яны дасягнулі нейкіх мэтаў, і гэта можна будзе прадаць расійскаму грамадству як нейкую перамогу?
Шчыра кажучы, пакуль так не выглядае. Вось калі мы паглядзім на расійскую рыторыку, яны калі раней там разважалі пра нейкія перамовы, заўсёды была гэтая пуцінская фармулёўка, якую, дарэчы, вельмі падабалася яна Лукашэнку. Лукашенко яе больш не выкарыстоўвае, Пуцін таксама. Становішча на зямлі, як яны казалі. Вось давайте паглядзім, якое там становішча на зямлі, і будзем з гэтага сыходзіць. Ну дык вось, тое, што зараз Украіна робіць, Украіна прапаноўвае Расіі зыходзіць з таго самага становішча на зямлі. Яно для Расіі сёння куды менш спрыяльнае, чым гэта было яшчэ некалькі месяцаў таму. У Расіі адчуваюцца праблемы эканамічнага характару, ёсць гэтыя украінскія ўдары па расійскай тэрыторыі, расійскі наступ на фронце, ён не адбываецца так, як гэтага ж жадаў бы расійскі бок. То бок пазіцыя Расіі сённяшняя, яна куды больш слабая. І калі Пуцін зараз вымушаны быў пайсці на перамовы, то гэта ў больш складаных для сябе умовах, чым, напрыклад, гэта было некалькі месяцаў таму. Ці выглядае так, што расійскі бок згодзен на гэта пайсці? Не выглядае. Вось калі мы паглядзім на заявы таго ж спадара Лаўрова, дзе гаворка ідзе там пра Анкорыдж, пра гэтыя дамоўленасці, то бок яны па-ранейшаму звяртаюцца да тых перамоваў, якія былі год таму. Але сітуацыя змянілася, і Марка Рубіо, ён фактычна гэта Лаўрову і сказаў: ну, прабачце, сітуацыя змянілася. Зараз іншая рэчаіснасць, і Расія павінна ўлічваць сённяшнюю рэчаіснасць. Ну, такога жадання прызнаць, што Расія не дасягае сваіх мэтаў, што сітуацыя для Расіі пагоршылася за апошні час, такога жадання і такой рашучасці ў Пуціна няма. Так што, хутчэй за ўсё, ён зробіць стаўку на далейшую эскалацыю. І ці чакаеце вы мабілізацыі ў Расіі гэтай восенню? Ну, калі паглядзець на ту інфармацыю, якую прыходзіць з Расіі, чуткі, якія прысутнічаюць, паглядзець на тое, што адбываецца ў сацыяльных сетках. Хаця трэба адзначыць, што Украіна вельмі моцна працуе ў гэтым напрамку, распальваючы гэтыя чуткі, бо яна ведае, што мабілізацыя ў расійскім грамадстве вельмі непапулярна. Але калі ўсё ж такі паглядзець у сукупнасці, ну і паглядзець на заявы, напрыклад, тых жа заходніх дыпламатаў, якія працуюць у Расійскай Федэрацыі, на мінулым тыдні было інтэрв'ю амбасадара Германії у Расіі Александра Графа Ламсдорфа, які сыходзіць са сваёй пасады. Вось ён там кажа адкрытым чынам, што ў Маскве ідуць гэтыя чуткі. Гэтыя чуткі пра тое, што мабілізацыя вось-вось можа пачацца, гэта тое, што нават бачаць і за гэтым назіраюць заходнія дыпламаты. То бок зараз, калі ўсё ж такі гэтую інфармацыйную хвалю на яе паглядзець з аднаго боку, з другога боку паглядзець на становішча Расіі на фронце і адначасова на жаданне Пуціна працягваць гэтую вайну, ну тады пытанне ўзнікае, якім чынам Пуцін можа працягваць гэтую вайну, калі ён не пойдзе на мабілізацыю. Я не бачу для яго іншых магчымасцяў. Ну, можна, канешне, сябе ўявіць, там, не ведаю, паўночныя карэйцы, альбо людзі, выхадцы з краінаў Афрыкі, але я не думаю, што гэтага рэсурсу хопіць. Рана ці позна Пуціну прыйдзецца ў выпадку прадаўжэння вайны пайсці на мабілізацыю. Учора Еўразвяз прыняў 21 пакет санкцыяў супраць Расіі і Беларусі. Пад санкцыі трапіў і Мазырскі нафтаперапрацоўчы завод, шэраг іншых важных прадпрыемстваў. І прадстаўнікі Еўразвязу перад тым, як прымалі гэтыя санкцыі, пасля гэтага казалі, што адна з мэтаў новага пакету якраз прадубляваць, сінхранізаваць абмежаванні супраць Расіі і Беларусі, каб немагчыма было абыходзіць санкцыі супраць Расіі праз, так бы мовіць, беларускія лазейкі. Ці бачыце вы, што ў Еўразвязе стаўленне да гэтых санкцыяў змяняецца, што фактычна ёсць гатоўнасць дзейнічаць сапраўды жорстка, сапраўды адсочваць і сапраўды закрываць усе лазейкі? Ну, калі паглядзець на гэты пакет, як ён прымаўся і якія былі прапановы першапачаткова, дык ён выглядае, канешне, куды больш слабым, чым можна было чакаць. Але ўсё ж такі галоўныя прынцыповыя рашэнні там былі прыняты. І гэта ўсё ж такі такі сімвалічны крок з боку Еўразвяза. Для Лукашэнкі гэта гісторыя непрыемная з двух бакоў. Першае, тое, што ў гэтыя санкцыі вводзяцца. Ну, я не думаю, што яны ўжо такія вырашальныя, яны настолькі непрыемныя, хаця, канешне, любыя санкцыі, яны непрыемныя, але, в прынцыпе, хутчэй за ўсё чаканыя для Лукашэнкі, гэта можна будзе перажыць. Тут важны палітычны чыннік.
Палітычны чыннік, што калі па розным пытанням, звязаным з Расіяй, там же не толькі Расія, не супраць Расіі, супраць там же ёсць і прадпрыемствы кітайскія і з іншых краінаў. Калі гэтыя санкцыі ўводзілись, там былі дыскусіі. Мне невядома, я не бачыў ніводнай крыніцы, дзе сцвярджалася, што там былі нейкія спрэчкі наконт беларускага пытання. Наконт таго, што вось не трэба вводзіць санкцыі супраць Лукашэнкі, ну навошта супраць Беларусі, ну навошта яго яшчэ абмяжоўваць, ну вось такі пункт гледжання ён нам яшчэ можа спатрэбіцца да нейкіх перамоваў. Так гэта не выглядае. Беларуская тэма гэта не тая тэма, якая выклікала дыскусіі. І калі супраць Беларусі вводзяць санкцыі, і зводзяць санкцыі за падтрымку Расіі ў гэтай вайне, фактычна Лукашэнку дасылаюць вельмі зразумелы месадж, што калі ён разлічвае на паляпшэнне стасункаў з еўразвязам, а ён на гэта напэўна ўсё ж такі разлічвае, ён павінен пайсці на адпаведныя палітычныя крокі і змяніць сваё стаўленне да гэтай вайны. Гэтага не адбываецца і хутчэй за ўсё бліжэйшым часам не адбудзецца, падтрымка Расіі захаваецца, ну і адпаведна, калі будуць прымацца і ў будучыні новыя санкцыі супраць Расіі, а хутчэй за ўсё гэта толькі пытанне часу, магчымы і дадатковыя санкцыі супраць Беларусі. Я толькі дадам, што больш пра гэтыя санкцыі можна пачытаць на нашым сайце свабода.орг. Там ёсць і больш інфармацыі пра тое, як яны прымаліся. Яшчэ ў чэрвені еўрапейскія дыпламаты казалі нашаму карэспандэнту на умовах ананімнасці, што ёсць вось гэты пакет санкцый супраць Беларусі, і сапраўды ад таго часу нічога не змянілася. Асноўныя спрэчкі там вяліся якраз наконт паставак з трэціх краінаў. Грэцыя супраціўлялася таму, што нельга будзе пастаўляць звадкаваны газ. Адна з яе кампаній моцна там цярпела, вакол гэтага вяліся спрэчкі. Беларусь сапраўды там не закраналася. Але вось вы сказалі пра жаданне развязу, каб Лукашенко троху дыстанцыяваўся ад гэтай вайны. А ў яго, на вашу думку, засталіся такія магчымасці ў прынцыпе? І ці могуць яны з'явіцца ў найбліжэйшай будучыні, калі Расія трошкі саслабне? Я думаю, што ў еўразвязе вельмі цвяроза ацэньваюць магчымасці Лукашэнкі, калі ўзяць карэнныя пытанні, якія тычацца бяспекі, гэта і тое ж пытанне саўдзелу ў вайне, роля Беларусі ў расійскай ваеннай эканомікі, падтрымка Расіі, расійская ядерная зброя, сістэмы арэшнік, усё тое, што размешчана на тэрыторыі Беларусі, альбо абвешчана пра тое, што размешчана і патэнцыйна з'яўляецца пагрозай для бяспекі еўразвяза, гэта не тыя пытанні, як мне падаецца, які Лукашенко можа вырашыць самастойна. Ну, гэта цяжка уявіць, што Лукашенко раптам скажа, ну добра, каб палепшыць стасункі з еўразвязам, я гатовы адмовіцца ад расійскай ядзернай зброі, хай Расія гэтую ядзерную зброю забірае. Ну і нават калі Лукашенко нешта такое агучыць, ну ён атрымае вельмі, мне падаецца, вельмі хутка адмоўны адказ, бо гэта тыя пытанні, які ўрэшце рэшт вырашае Масква. І апошняе слова менавіта за Маскву. І ў Еўропе гэта разумеюць. І разумеюць, што вось па гэтым прынцыповым пытанням, якія тычацца бяспекі з Лукашэнкам, нават і сэнсу размаўляць няма, бо ён там можа нешта паабяцаць, выказацца, але ён не зможа гэта ўрэшце рэшт выканаць. У Еўропы ёсць вопыт 2022 году, і ўсе гэтыя абяцанні Лукашэнкі, што тэрыторыя Беларусі не будзе выкарыстана супраць Украіны. Ну мы ўжо бачылі, чаго вартыя гэтыя абяцанні. Усё гэта было бачна ў 2022 годзе. Што тычыцца нейкіх магчымасцяў, якія ў Лукашэнкі могуць з'явіцца, ну тэарэтычна, канешне, яны могуць з'явіцца, калі у Расіі сітуацыя пагоршыцца і Расія будзе вымушана займацца сваімі уласнымі пытаннямі. У гэтым выпадку для Лукашэнкі з аднаго боку адкрыюцца новыя магчымасці для ўзаемадзеяння з Захадам, але ізноў жа і там магчымасцяў не так насамрэч шмат, асабліва на еўрапейскім напрамку, бо еўрапейцы жадаюць, каб Лукашенко не проста не змяніўся, яны не вераць у тое, што Лукашенко змяніўся, яны чакаюць грунтоўных зменаў у беларускай палітыцы. А ці гатовы Лукашенко пайсці на грунтоўныя змены, што тычыцца і знешняй палітыкі, і што тычыцца спынення рэпрэсіяў, я думаю, што не гатовы. Так што сітуацыя, канешне, можа для Беларусі змяніцца ў лепшым накірунку, калі Расія будзе і далей аслабіваць, но пакуль не выглядае так, што Расія будзе такой слабой, што ўвогуле не будзе цікавіцца Беларусю.
Вы глядзіце «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич і наш гость, палітолог і гісторык Александр Фридман. А неўзабаве да нас далучыцца эканамічны аглядальнік Андрей Махоўскі. Я нагадаю вам, што вы можете паставіць падабайку пад гэтым відэа, падзяліцца ім, пакінуць каментар, калі у вас ёсць такая магчымасць, гэтак яго пабачыць больш людзей. І апошняе маё пытанне да вас, спадар Фридман. На гэтым тыдні Злучаныя Штаты зноў наносілі ўдары па Іране. Іран, у сваю чаргу, біў па амерыканскіх базах у рэгіёне. Які ваш прагноз? Як будуць далей там развівацца падзеі? Ці будзе далейшая эскалацыя? І як гэта можа паўплываць на наш рэгіён і на Беларусь у прыватнасці? Пытанне насамрэч вельмі складанае, улічваючы ўсю супярэчлівасць сітуацыі там. Я зыходжу з таго, што пэўны перыяд часу гэтыя ўдары яшчэ будуць працягвацца, як удары амерыканскія, так і іранскія ўдары ў адказ. А там далей альбо ўсё ж такі пасярэднікі з Катару і з Пакістану яны здолеюць там нейкім чынам гэты абмен ударамі спыніць, бо тая ж рыторыка амерыканская яна змяняецца. То Трамп кажа, іранцы не гатовыя, то потым ідзе гаворка пра тое, што калісьці яны будуць гатовыя да перамоваў. Ну так ці інакш, гэтая надзея на тое, што там перамоўны працэс можа працягнуцца, яна існуе. Іншая справа, ці скончацца гэтыя перамовы паміж Іранам і Злучанымі Штатамі нейкім вынікам, нейкай сур'ёзнай дамовай. Ну пакуль гэта не выглядае, там патрабаванні і жаданні і ідэі бакоў, яны грунтоўна адрозніваюцца. У выпадку, калі там усё ж такі справа дойдзе да яшчэ большай эскалацыі, гэта адчуе ўвесь свет. Гэта адчуе ўвесь свет дзякуючы коштам на нафту. Ну і акрамя таго, калі Злучаныя Штаты будуць яшчэ больш канцэнтравацца на Блізкі ўсход, то яны будуць куды менш задзейнічаны ў іншых пытаннях бяспекі. Так што ў гэтым сэнсе тыя канфлікты, якія мы зараз бачым, Блізкі ўсход, Украіна, яны ўзаемасвязаны. Дзякуй, спадар Александр. Я нагадаю, з намі на сувязі быў гісторык і палітолог Александр Фридман. Вы глядзіце «Пік свабоды». Мы абмяркоўваем падзеі гэтага тыдня. З вами Алексей Знаткевич. Я нагадаю, што вы можете паставіць лайк пад гэтым відэа, падзяліцца ім і таксама пракаментаваць яго, калі у вас ёсць такая магчымасць. А цяпер да нас далучаецца эканамічны аглядальнік Андрей Махоўскі. Добры дзень. Добрый день. Мы ўжо абмяркоўвалі, на гэтым тыдні зноўку наносілі ўдары па складах Wildberries у Расіі, і гэтыя буйныя склады, в прынцыпе, там ёсць і беларускія фірмы, якія там утрымліваюць свае тавары, і беларускія спажыўцы, якія гэтымі таварамі карыстаюцца. Наколькі сур'ёзна гэтыя ўдары ўплываюць на эканоміку Беларусі в цэлым? Не, ну глядзіце, на казаць пра эканоміку Беларусі цалкам, то я б сказаў, што ніяк не ўплываюць на эканоміку Беларусі цалкам. Яны ўплываюць на людзей, якія не могуць там атрымаць свае там гэтыя пасылкі. Яны ўплываюць на беларускі бізнес, які супрацоўнічае з Wildberries. Там зараз, здаецца, там працуе 15 тысяч беларускіх селераў, хотя я могу помыляться, и там больше за 4 миллионы у Wildberries клиентов у Беларуси. Ну, то бок, на гэтых людзей гэта все уплывае, але казаць, што гэта неяк уплывае на беларускую эканоміку цалкам, што гэта мае макраэканамічны эфект, не, такога няма абсалютна. А скажыце, якія ёсць альтэрнатывы якраз у тых беларускіх фірмаў і тых беларускіх спажыўцоў, якія Wildberries карысталіся, цяпер карыстаюцца? Ці могуць яны хутка перайсці там на нейкія іншыя платформы? Я не ведаю, па-першае, альтэрнатывы, конечно, ёсць, іх вельмі шмат. Я не ведаю, наколькі хутка гэта можна зрабіць, але калі Wildberries сыдзе з Беларусі, то, магчыма, гэта дасць нейкі шанс беларускім онлайн гэтым пляцоўкам, там Куфар, 21 век, онлайнер, таму што, мы бачылі, калі у мінулым годзе там прыехала Тацяна Кім да Лукашэнкі, аб чымсьці дамовіліся, яна там абяцала нейкія інвестыцыі, і Лукашенко насамрэч абсалютна недорага, абсалютна танна прадаў Wildberries гэты рынок беларускі онлайн гандлю. І зараз там Wildberries і Озон гэта абсалютныя манапалісты на беларускім рынку. Я, шчыра кажучы, лічу, што гэта не вельмі добра, калі у нас кампанія, асабліва калі гэта кампанія з Расіі, якая вядзе вайну, ведаеце, і яна мае такую манаполію на беларускім рынку. Беларуская
эканоміка і так занадта завязаная на Россию, і так занадта залежыць ад России. Таму, ну, можа City Wildberries, можа наш онлайн-гандаль атрымае шанец на нейкае развіццё і на тое, каб гэтую нішу заняць. Але з другого боку паведамлялася пра тое, што Wildberries плануе будаваць буйныя склады ў самой Беларусі. На вашу думку, гэта паспеюць зрабіць? Ці от будзе нейкі прамежак, калі беларускія фірмы такога кшталту змогуць перахапіць хаця б частку рынку? Ну, глядзіце, па-першае, ён ужо пабудаваў гэты склад, амаль што пабудаваў. Там ёсць яшчэ некаторыя, але там з месяц таму гэты склад пачаў працаваць у тэставым рэжыме. Гэта быў той інвестпраект, які Тацяна Кім абяцала Лукашенко. Але трэба разумець, сам гэты склад, ён амаль нічога не каштуе. У сэнсе, калі ён стаіць пусты, то гэта проста нейкая там здаравенная будоўля, якая стаіць, якая не зразумела, для чаго яна пабудавана. То бок гэты склад мае сэнс, мае некае значэнне толькі калі ён частка бізнесу. Вось і таму, калі Wildberries там сыходзіць з бізнесу, ужо гэта ўжо амаль шмат хто кажа, што Wildberries сыдзе з бізнесу, просто не зможа працаваць. Вось калі Wildberries сыдзе з бізнесу, то ад гэтага складу яго не будзе ніякага толку. Будзе ён стаяць там і ўсё. Вы ўжо сказалі, што эфект для цалкам эканомікі на макраэканамічным узроўні фактычна 0 гэтых удараў. Але тым не менш, калі параўнаць вось гэтыя ўдары з ранейшымі ўдарамі па нафтаперапрацоўчых заводах у Расіі, што з гэтага больш балюча і адчувальна для эканомікі Беларусі і для грамадства ў Беларусі? Так, глядзіце, па-першае, удары па расійскай нафтаперапрацоўцы, я б не сказаў, што гэта балюча. Гэта ці наадварот выгадна? Гэта было значна больш адчувальна для беларускай эканомікі, і гэта, дарэчы, дае макраэканамічныя эфекты. Мы іх бачым проста вось у росце беларускага ВУ, таму што беларускія НПЗ яны змаглі павялічыць нафтаперапрацоўку. Там гэта часткова на гэтых давальчыцкіх условиях, калі Расія пастаўляе сваю нафту, беларускія заводы ее перапрацоўваюць. Часткова гэта проста продажы бензіну ў Расіі, таму відавочна, што удары па нафтаперапрацоўцы яны мелі значна большы эфект, чым удары па Wildberries, але для беларускай эканомікі гэта такі быў добры эфект. Нічога дрэннага з гэтага не было. А па Wildberries, я б не сказаў, што там нейкі рэальна, то бок гэта непрыемна для людзей, якія там страцілі свой тавар, умодам 30% тавараў захрэсла на адным са складоў. Але гэта як макраэканамічны эфект, я б гэта не разглядаў насамрэч наогул. А цяпер пра іншую рэч. Учора Еўрапейскі звяз прыняў 21-й пакет санкцыяў супраць Расіі і Беларусі, і ў гэтым пакеце санкцыі супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў, напрыклад, супраць мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу. Вы ўжо сказалі, што беларускія НПЗ, яны, в прынцыпе, пастаўкі вядуць у асноўным і ў Расіі, і ў той же Кыргызстан цяпер, пачаліся пастаўкі ў сувязі з тым, што Расія не магла забяспечыць. Але тым не менш, вы бачыце нейкія сур'ёзныя наступствы для эканомікі вось ад гэтага, ад санкцыяў новых? Так, глядзіце, тут ёсць пытанне, тут па-першае, в прынцыпе, у Еўразвяза не засталося такіх вельмі сур'ёзных санкцыяў, якія ён можа прыняць супраць беларускай эканомікі, супраць Беларусі. Таму што аб'ёмы гандлю з Еўразвязам, гэта яны ўпалі ў дзесяткі разоў, гэта было, здаецца, 400 мільёнаў еўра за мінулы год, у гэтым годзе будзе хутчэй за ўсё яшчэ менш, таму што там ужо былі нейкія санкцыі. І гэта такі досыць мізерны аб'ём у параўнанні з усім беларускім гандлем. Што тычыцца санкцыяў супраць мазырскага заводу. Мазырскі завод і так не прадаваў сваё паліва ў Еўразвяз, таму што санкцыі супраць беларускага паліва яны ўжо былі ўведзены раней, яны былі ўведзены яшчэ з 22-го, здаецца, году. Таму наўпрост гэта я не бачу, як гэта паўплывае, але ёсць пытанне, чаму Еўразвяз зараз увёў гэтыя санкцыі супраць гэтага заводу, і там яшчэ ёсць такая цікавая рэч, яны былі ўведзеныя супраць еўрапейскай трэйдынгавай кампаніі,
Гэта дачка беларускай нафтавай кампаніі, якая якраз прадавала калісьці беларускае паліва ў Еўропу і ва ўкраіну. Вось. І ну, як бы які магчыма сэнс гэтых санкцыяў супраць мазырскага заводу і вось гэтай кампаніі ў тым, што беларускае паліва неяк ўсё ж такі трапляла на еўрапейскі рынок праз неяк яны абыходзілі гэтыя санкцыі, і вось сэнс у тым, каб закрыць гэтую шчыліну, праз якую яно трапляла. Ну, прадстаўнікі Еўразвязу якраз і казалі і перад гэтымі санкцыямі, і цяпер, пасля прыняцця, што адна з задачаў была фактычна прадубляваць абмежаванні супраць Расіі і супраць Беларусі, каб немагчыма было абыходзіць санкцыі супраць Расіі, праз, так бы мовіць, беларускія лазейкі. Вы лічыце гэта рэалістычна? Вы бачыце, што Еўразвяз стаў дзейнічаць больш рашуча, больш сур'ёзна ставіцца да гэтых абыходу санкцыяў? Слухайте, ну гэта абсалютна рэалістычна, да? Там ось, ну як бы шмат людзей іранізуюць з таго, што гэта ўжо 21 пакет. Вось колькі ўжо гэтых пакетаў Еўразвяз прыняў. Але насамрэч у гэтым сэнс, да? Таму што як бы ну асноўныя санкцыі яны былі прыняты адразу, да? Прынятыя. Але увесь час з'яўляюцца нейкія новыя спосабы абыхода гэтых санкцыяў, шукаюць нейкія шчыліны, і вось кожны новы пакет, ён просто, ну, яго сэнс у тым, каб заканапаціць гэтыя шчыліны, каб вось не дазваляць абыходзіць гэтыя санкцыі. Ну там, умоўна кажучы, да, там Еўразвяз прыняў санкцыі супраць расійскага гэтага ценявога флоту. Окей, Расія закупіла новыя танкеры, ну, трэба ўводзіць санкцыі проці гэтых новых танкераў, так? Таму што ну, іх няма ў іншых пакетах. Тое самае тычыцца і вось гэтых санкцыяў супраць нейкіх беларускіх прадпрыемстваў. То бок сэнс я бачу ў тым, што каб закрыць вось гэтыя шляхі абыходу. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Я нагадаю, што нашым госцем быў эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. І таксама дадам, што пра санкцыі і пра дэталі іх можна пачытаць на нашым сайце ў інтэрнэце свабода.орг. Вы глядзіце «Пік свабоды», выніковыя падзеі тыдня. З вами Алексей Знаткевич. І нагадаю, што вы можете паставіць лайк пад гэтым відэа, падзяліцца ім, пакінуць каментар, так яго пабачыць больш людзей. Ад 5 жніўня многія беларусы ва ўкраіне, у якіх скончыліся пашпарты, могуць зрабіцца нелегаламі. Сітуацыю патлумачыла прадстаўніца фонду «Байсол» ва ўкраіне Маша Анемія. К сожалению, такая ситуация не то, что может случиться, такая ситуация случится. И с 5 августа полностью вступит в силу постанова, и уже датировано 5 августа белорусы, которые не могут продлить себе вид на жительство временный из-за того, что у них закончились белорусские паспорта, они станут нелегалами на территории Украины. Что с этим делать на данный момент решения нет, но есть очень много попыток продвинуть как-то, может быть, увеличить срок, может быть, внести какие-то еще дополнительные поправки. К сожалению, срок действительно очень маленький. И, наверное, единственным, что можно сейчас назвать чем-то похожим на выход из этой ситуации, это подача на беженство и дополнительную защиту. Я спытаўся, ці ёсць адрозненне ў стаўленні да беларусаў і да іншых замежнікаў падчас цяперашняй перарэгістрацыі замежнікаў ва ўкраіне. Я бы, в принципе, никогда не сказала, что к белорусам здесь как-то особенно относятся или как-то выделяют эту группу. Скорее всего, это просто получается такой законодательный провал, где не предусмотрели, возможно, к этому вопросу не относились с таким вот специальным, скажем так, отношением, потому что ситуации, когда у людей заканчиваются паспорты, они не могут вернуться в страну происхождения, его продлить безопасно, они не часто встречаются у представителей других стран. Поэтому, возможно, когда выходила постанова Кабмина 141, которая как раз-таки касается того, что вот теперь с просроченным паспортом невозможно податься на временный вид на жительство, в этой постанове были и плюсы, потому что для белорусов, в том числе, которые проходят службу в силах обороны, для них есть возможность подаваться с просроченными паспортами. А то, что касается гражданских, я думаю, что это просто получился такой законодательный провал. Что с этим делать и как мы будем с этим работать, это в первую очередь зависит от нас, потому что нам нужно показать необходимость, острую необходимость этого решения, предложить какие-то, возможно, варианты и максимально содействовать украинцам
украинскому правительству для того, чтобы эта ситуация как-то разрешилась, то есть подавать максимальную информацию о белорусах, о количестве и показать, насколько эта проблема масштабной является. І вось што прадстаўніца фонду Байсол ва ўкраіне раіць рабіць тым беларусам, у якіх скончыліся паспарты. Я бы советовала им заняться этим вопросом, не дожидаясь последнего дня, а уже сейчас обращаться в организации, в институции, которые могут консультировать белорусов в Украине, рассказывать о своих кейсах, потому что как можно больше случаев, которые организации в том числе смогут зафиксировать и апеллировать этим в общении с украинским правительством, тем понятнее будет вот эта проблема. И, естественно, для тех, кто может это сделать, это обращаться за консультациями о подаче на беженство и дополнительную защиту, если в ситуации человека это возможно на данный момент. Гаварыла прадстаўніца фонду Байсол ва ўкраіне Маша Анемія. Вы на хвалях Радио Свобода, з вами Алексей Знаткевич. Мы рассказываем про падзеі тыдня. 20 ліпеня стала вядома пра смерць Святланы Курс, пісьменніцы, якая большасць сваіх твораў публікавала пад псевданімам Ева Вежнавец. Смерць – гэта хорошая рэч. І гэта тая нуда, якую я баюся, калі ты ўжо ўсё зведаў, і ты не маеш куды падзецца. Жыць вечна – гэта пакаранне. Хто такая Святлана Курс, вядомая пад псеўданімам Ева Вежнавец, пра смерць якой стала вядома 20 ліпеня. Аўтарка вядомага рамана «Па што ідзеш воўча», які пераклалі на некалькі моваў. Яна стала першай жанчынай-пераможцай літаратурнай прэміі Гідройца ў гісторыі Беларусі. Яе раман атрымаў першае месца ў 2021 годзе. Сама асоба Ева Вежнавец Святланы Курс, харызматычная, таленавітая аўтаркі, да якой цягнуліся людзі. Яна была адкрытая да людзей. Святлана Курс нарадзілася на Любаншчыне, скончыла філіялагічны факультэт, пісала для нашай Нівы, Еўрарадыё, Радыё Свабода, Архэй і іншых выданняў. Шмат гадоў яна жыла ў Польшчы. Была адной з найбольш арыгінальных і самастойных беларускіх мыслярак, пісьменніц. Яна ўмела гаварыць пра самыя складаныя, напэўна, рэчы. Гэта пра страх, пра гвалт, пра гісторыю, пра чалавечую годнасць. Летась у яе выявілі рак яечнікаў у апошняй стадыі. Яна папрасіла дапамогі. Збор сродкаў адкрыў фонд салідарнасці Байсол. Патрэбную суму 10 000 еўра сабралі за адну ноч. Больш за год Святлана змагалася з анкалагічнай хваробай. Гэта вялікае гора для блізкіх і сяброў і вялікая страта для ўсёй Беларусі. Сваім талентам і сваёй працай Святлана назаўсёды ўпісала сваё імя ў беларускую гісторыю і культуру. Адрэагавала на вестку пра смерць Святлана Ціханаўская. Святлана Курс памерла 19 ліпеня ў Варшаве. У яе засталіся муж, сын, маці і брат. Ёй было 54 гады. А смерць, я думаю, што яе як такой, можа, і не існуе нават. Я веру ў існаванне так званага таго свету, Бога. Мне там не палохае. Развітанне са Святланай Курс мае адбыцца ў Варшаве ў нядзелю 26 ліпеня. І падрабязнасці вы можете прачытаць на нашым сайце свабода.орг. Пад цырымоніяй яе маюць перавесці ў Беларусь, і там сваякі плануюць яе пахаваць. І на гэтым жа тыдні 23 ліпеня стала вядома пра смерць Юрыя Хашчавацкага, чалавека, які зрабіў беларускую палітычную кінадакументалістыку пазнавальнай далёка па-за межамі Беларусі. Ягоныя стужкі былі сведчаннем і эпохі, і адкрытым выклікам уладзе. Якім Хашчавацкі застанецца ў гісторыі беларускага кіно у нашым наступным сюжэце. Беларусь развітваецца з Юрыем Хашчавацкім, самым вядомым беларускім рэжысэрам-дакументалістам, які першым паказаў, хто такі Лукашенка-прэзідэнт. Хашчавацкі нарадзіўся ў Адэсе. У Беларусь трапіў пасля інстытуту, прыехаў у Менск па размеркаванні. Тут ён пачаў працаваць на тэлевізіі. За сваю кар'еру зняў больш за 3 дзясяткі фільмаў. Найбольш вядомай яго працай стаў палітычны памфлет «Звычайны прэзідэнт», які выйшаў у 96 годзе. У фільме Хашчавацкі зафіксаваў першыя гады ўлады Лукашэнкі і паказаў, як у Беларусі пачынае будавацца аўтарытарная сістэма. Александру Григорьевичу удалось убедить электорат в том, что для того, чтобы раз и навсегда покончить с коррупцией, его, Александра Григорьевича, должны раз и навсегда избрать президентом.
У фільме зняўся і былы міністр унутраных справаў Юрый Захаранка, які дагэтуль лічыцца зніклым без вестак. Звычайны прэзідэнт атрымаў шэраг прэстыжных кінаўзнагародаў у Берліне, Нью-Йорку і Сан-Францыска. Шырокі розгалас мела і стужка Хашчавацкага плошча пра выбары 2006 году і намётавы лягер пратэсту ў цэнтры Менску. Юрый Хашчавацкі адкрыта выступаў супраць палітыкі Александра Лукашэнкі, уваходзіў у аб'яднаную грамадзянскую партыю і не аддзяляў кіно ад грамадзянскай пазіцыі. Легендарнаму беларускаму дакументалісту было 78 гадоў. Успаміны пра Юрыя Хашчавацкага, ягоныя гутаркі на радыё Свабода вы можаце пабачыць на нашым сайце свабода.орг. У нашай новай праграме «Канапа» з Дмітрием Гурневічем трэнер-рэабілітолог, мадэль, валантэр Андрэй Ткачоў расказвае пра мужчынскасць, пра адносіны да спорту, пра дапамогу іншым. Несмотря на весь тот объем помощи, который мы завезли в Украину, большая обида за белорусов в целом в Украине. Сложно открыться человеку и показать свою, слабость. Соберись, ты ж мужик. Каждый дрочит, как он хочет. С белорусскими в этом смысле проще. Огромное количество вот этих коучей, так называемых, женских, которые учат такому потребительскому отношению к мужчинам. Калі мужчына знаёміцца з жанчынай просто, напрыклад, праз Тиндер, яго может цікавіць таксама толькі секс. Очень многие женщины тоже ищут только секс. Что ты там, горилла бородатая? У меня овуляция, давай, приезжай. Ці, может, ты боишься отказности? Так мне говорила моя бывшая. В целом хочется найти человека, который бы делал твою жизнь лучше. И я бы делал жизнь этого человека лучше. Я буду жить для себя. Мы вымрем все просто. Сейчас вообще Третья мировая начнется. О чем мы вообще разговариваем? Все мы сгорим в радиоактивном пепле. Андрэй Ткачоў былы беларускі валанцёр і мадэль Макс Фармель. Сёння ён працуе трэнерам-рэабілітолагам. Але гэта размова не пра мышцы і не пра трэніроўкі, пра тое, як спорт уплывае на жыццё, на адносіны, пра тое, чаму ўсё часцей мужчыны і жанчыны выбіраюць быць самотнымі, пра тое, як людзі шукаюць стасункі ў Тиндеры і ці існуюць насамрэч альфа-самцы. Таксама гэта размова пра выпаленне, жыццёвыя прынцыпы і пра тое, што робіць чалавека сапраўды моцным. Цалкам праграму «Канапа» з Андрэем Ткачовым можна будзе паглядзець на YouTube-канале Радыё Свабода, а таксама на нашым сайце свабода.орг у нядзелю. На гэтым я, Алексей Знаткевич, развітваюся з вами. Калі ласка, паставце падабайку, пакіньце каментар, падзяліцеся гэтым відэа, калі вы гэта можаце зрабіць. Заставайцеся са свабодай.